Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Гэта TikTok, бла-бла-шоу, у якім Алексей Сапрыкі і Павел Свярдлоў даюць нырца ў стракаты свет беларускага тыктоку. Што праўда, сёння у нас усё будзе неяк па-іншаму. Па-добраму. Сябры, лета, вядома, у разгары, зараз ужо адпачынкі, вакацыі ў дзяцей у школах. Час падарожжаць і будзем адкрываць, што ж адбываецца ў нашай любімай Беларусі. Адкрываць Беларусь нанова. І свет. Так. І свет. Дапамогай тыктоку. І некалькіх свет адкрыем таксама сёння. Не абавязкова даглядзіце гэтае відэа да канца. Добра, пачнем з атмасфернага відэа, якое задасць настрой усёй нашай праграме. Давайте глядзець. Старая хата, якая хоча памерці. Беларусь з адной базовай. Беларус не дасць памерці старай бацьковай хаце. Вот, не прадаецца хата бацькоў. Як бы вандроўкі вандроўкамі, а трэба ж дома бываць, не госць. Знайсці хаця б гэты дом, прынамсі. Каб душою не ачысціць, не страціць святое. Штосьці Рыгор Барадулін таксама з намі. Вось. Пачынаем. Што пачнем нашу вандроўку з Мінска, са сталіцы. Добра. Прыязджаем мы ў Мінск. І выходзім з вакзалу, чыгуначнага вакзала. Ну ладно, не. Мы выходзім з чыгуначнага вакзала на прывакзальную плошчу, бачым вароты горада, а злева на паркоўцы мы бачым каго? Таксоўшчыкаў. І адбываецца стандартная традыцыйная сцэнка. Люди, я в шоке. Минск. Приехала мне ехать недалеко, но я вызвала такси. Яндекс. Так. По Яндексу мне показала моя поездка 9,80. 9,80. Вот стоят таксисты, вокзал. Ну. Дошла к таксистам, обдирала полная, 50 рублей. Я говорю, вы что, офигели? В 5 разов дороже. А сколько вы хотели? Это же Минск. Я говорю, так я ж по Яндексу заказала. Мне просто ждать 15 минут. Думаю, спрашиваю, сколько у вас? Бачите. 50 тут чекать не трэба адразу. Вот так. Сяў да паехаў. Чекайте, вось так. Але у меня есть резонное пытанне. Гэта ж Менск. Ну, плати, значит, да? Не-не-не. Приехал в Минск, плати. Вышел с вокзала. Я не до гэтага. Я уже недалеко ехать. Метро, автобус, троллейбус, трамвай. О, ты пераацэньваеш транспартную сістэму Менска. Чаму? Вось. З іншага боку, беларусы сталі жыць настолькі добра, што могуць сабе дазволіць таксоўку, але не па 50 рублёў за паездку. Але з іншага боку, вось калі вы адматаеце крыху на гэты відос, які мы толькі што паглядзелі, там са той паркоўцы стартуюць люди, стартуюць, не Яндексы, а вот эти вот... Карыстаюцца, значит, да, то бок попытам карыстаюцца. Могуць дазволіць сабе заплаціць 50 рублёў за паездку. 50 рублёў, сеў, ды паехаў. Ведаеш, а хто не хоча ездзіць на таксоўцы, але хоча ездзіць безумоўна з камфортам, не на грамадскім транспарце, можа ўзяць для падарожжа па Беларусі машыну ў арэнду. Каршэринг. Ну, або просто ў арэнду. Просто ў арэнду, да? Але чакаюць сюрпрызы. Ёсць нюансы. Ёсць сюрпрызы, могуць напаткаць неспадзявана. Давайте глядзець наступнае відэа. Приехал в Беларусь и взял в аренду машину. Вот такой вот Тигуан. И ну нормально, до речи. Чуть-чуть быстрее проехался, чем можно здесь, и чем указано в договоре. Ну, где камер нету. Там не намного превысил. Кстати, в Беларуси допустимое превышение не 20 километров на 50 километров. И что одразу заблокировалась машина. Доказывая, что гость из России. Да. Параўнанне с Россией. Але гляди. Одразу сказал. Заблоковалась машина. У Беларусь. Умею. Таких мы поважаем. Да, мертвым колом. То бок толькі колом хуткасць і адразу глядзіш і далі. Просто даже ничего не спрашиваю, просто пишу им, разблокируйте мне машину. Он пишет, какая? Я скидываю номер, и он говорит, пару минут подожди. Прикинь, какая там есть все-таки у них система. Гэта было папярэджанне, я так разумею. Слухай, але гэта... Заблакавалі. Гэта штосьці. Але, разблакуем зараз. Але ты ўжо папярэджаны, што бывае, калі перавышаеш хуткасць у Беларусі. Прынамсі, ведаеш, штраф не трэба будзе плаціць.
Да. Ну, яшчэ Потому что машина заблокуецца адразу і нікуды не поедешь. Ну, ён же там, дзе камер няма. Ён же хітренькі. Вось, камер няма, а GPS жучок у машине стаіць і все кантролюе. Беларусь, сябра. Так что будьте уважливы, сябры. Что ты без VPN ездишь, а? А вось ёсць месца, дзе камеры ўсё ж такі стаяць. Да. І нейкія камеры, прычым такія самапальныя, кустарныя, патужныя. І не ўсе гэтым задаволеныя. Увогуле, ведаеш што, кіроўцы аўтамабіляў. Гэта ў Беларусі такі самы актыўны баявіты, да, сацыяльны пласт. Яны за свае правы нармальна так могуць каму-небудзь што-небудзь. Ну, бо вядома. Да. Бо яны вязуць. Што яны вязуць? А гэта ўжо іншая гісторыя. Куды яны вязуць? Карацей, сябры, гісторыя адной камеры. Вяртаемся ў Мінск, да, з нейкай трасы беларускай, адной камеры усталяванай у Мінску, якая не спадабалася аднаму кіроўцу. Поставили камеру, а знаков нету. Вот чувак. Вот. Чувак. Я водитель. Да. Повернитесь ко мне, водитель. А я сразу сейчас в ГАИ. О, бачиш. Можете в туалет. Я вас в ГАИ воткну. Нету знаков, нету. Просто нелегально. Мужики недостойны один одного. Что это за мужичок, я не разумею. Так что люди, будьте осторожны. Слухай, никого есть ну, по-перше, люди, конечно, будьте осторожны во всех ситуациях увогуле. Вось, але что это за мужичок? Ну, некий с камерой. Мужичок з камерой. Да, видиш, такі... колькі мужичков з камерами у Мінску знаходзіцца, асабліва з такімі хэндікамамі. Да, але крыху не падобны. Але ведаеш, з пункту гледжання правілаў дорожнага руху, так, наколькі я памятаю, так, што любая камера павінна быць азначаная знакам. То бок, знак папярэджвае, што усталяваная камера. І іх і ставяць такія так, знакі жоўценькія на пад'ездзе да камеры. Каб людзі, якія ездзяць... А тут паставілі цэлага мужичка. Бач, так. Мужичка ў камізэльцы паставілі. І, можа быць, ён усталёвая камера, а знак яшчэ не паспелі усталяваць. Ну, так тады рэакцыя мусіць быць іншая. Дзе знак? Вот знак. А знакам іншае ведомства, напэўна, заведуе. Я знак. Я знак. Ладно. Так что, сябры, неспадзяванкі, вот, магчымыя паўсюль, нават калі вы думаеце, што камеры няма, а яна ёсць. А яна ёсць. Так что будьте осторожны в Мінску, хіба это проспект Дзяржынскага. Ну, відаць, гэта Беларусь. А вось чаго ў Мінску няма, так, мы зараз і даведаемся. Ну, камеры ёсць, а камера вот ёсць. Нейкага такого прадмета звыклага і патрэбнага няма. І на гэта таксама скардзяцца беларусы. ЖКХ, чем вы там занимаетесь? Я живу в центре города, ни одной мусорки. В какой-то момент словила себя на мысли, что я несу фантик уже 3 остановки. При том, что это произошло внезапно, в один прекрасный день. Просто посмотрите, да, что сейчас происходит вот конкретно у меня на районе. Вот такая вот прекрасная лавочка, да, на которой обычно много людей заседает, да, идут с магазинчика, сядут, покурят, блядь. Ну или в целом поговорить по телефону. Она очень всегда проходная. И тут всегда стояла мусорка. Ну и, соответственно, посмотрите, что сейчас происходит. Смотрите на эту красоту. Центр Минска. Посмотрите. Да. Обвергаем миты про белорусскую столицу. Фантики. Хорошо, что туалетной бумаги не валяется. О, чего? Смотрите, кто-то покушал вкусненько, да, и выбросил это все сюда. Объясните мне, ЖКХ, чем вы там занимаетесь? Мало того, что еще подъезд наш убирают, наверное, раз в полгода, если не больше. Вот эта вот бумажка, проблема, да, валяется уже, я не знаю, с каких времен. Объясните мне, что происходит. Нечто довели человека до ручки. Уже вообще, до ручки подъезда амаль довели. Ось, но насамрэч, конечно, цікава, як некаторыя прачынаюцца, вот так вот, да? І што адбываецца? А насамрэч сметніц у Мінску няма ўжо гадоў 15.
Сур'ёзна? Не на ўваходах у метро, там не сям, не ведаю, ў што, можа быць, парк, прыбралі, нідзе. каб, ведаеш, нехта там торбу з бомбай не пакінуў. Вось, пасля таго, Пасля як 11-го году, так? была не ў 11-м годзе, а яшчэ раней, карацей, У была 8-м. сітуацыя ў 8-м годзе, да, бомба закладзеная ў сметніцы. Так, так. Вось, з гэтага часу колькасць сметніц у Мінску драматычна пачала зменшацца. Далі ты, конечно, важную рэч сказал, что міт разбураны про чыстую Беларусь. Оказывается, но з іншага боку, дзяўчына 3 прыпынкі несла. Не, ну дзяўчына малайчына. Абгортку, нейкі фантик. Не спрачаемся ні пра што. То бок, это як я 5 кіламетраў бег с стаканчыкам пластикавым у руцэ, каб выкінуць у сметніцу падчас забега масавага. Вось. Ну, я нешта не выкінул там, дзе іх выкідалі ўсе. Ведаеш, і пасля такі, ну, можа так і трэба. Это чалавек. Можа так і трэба. 5 кіламетраў такі. Вось. І ёсць фоткі, дарэчы, фотодоказы. Вось. Але, ну, то бок, чалавек хоча не смеціць. Ему такой магчымасці не даюць. А іншыя ўжо расслабілись нормально. Сели на лавочку, там, дзе паел, там і срал. Як бы. А ў мяне іншая гіпотэза. Так. Што, магчыма, гэтыя сметніцы, якія там раней стаялі, ну, яны ж там стаялі, перарабілі ў камеры віданазірання. Перакуём сметніцы на камеру віданазірання. Можа быць на камеры, можа быць на што-нибудь іншае. А ў мяне яшчэ адна з гіпотэз. Глядзі, калі паставіць сметніцы, так это трэба за кожнай сметніцай чалавека замацаваць. Да, ну ці хутчэй некалькі сметніц трэба замацаваць за нейкім чалавекам. А калі этого чалавека няма, адсутнічае, так не беспрацоўе, а наадварот, няма каму працаваць, разумееш, няма каму чысціць гэтыя сметніцы там. Ну так і сметніцы прыбіраюць адпаведна. Ці лягчэй будзе гэтай жанчыне, калі там будзе сметніца і такая з горкай. З горкай. Да? Вот, каб стаяла і раздражняла. Да, таму лепш сметніцу прыбіраць і зрабіць выгляд, што ўсё нормально. Вельмі балючае. Вось праз што выбухне наступны народны гнеў праз адсутнасць сметніц, сябры. Памяніце маё слово. Са сметніцамі беда не толькі ў Мінску. Да, да. І прычым маштабы павялічваюцца ў залежнасці ад аддалення адлегласці ад Мінску да іншых гарадоў. У Слуцку это не так і далёка, это кіламетраў 100 ад Мінска, можа, да? Ну што, паглядзім, да? Ці ў Слуцку ўсё па-людску. Ці па-людску, да. Ну, не зусім, скажам прямо, такі зраблю анонс. В Слуцке установленные с нарушениями подземные контейнеры выдавило грунтовыми водами. Как объяснили местные жители, собравшиеся во дворе, визуально было заметно, что контейнеры заглубленного типа изначально установлены неправильно. Дверка открытия люка находилась по колено взрослого человека, хотя должна быть на уровне груди. Мужчина прокомментировал, что это чрезвычайно опасно. Ребенок может открыть дверцу и провалиться на глубину 3 метра. Также жители заметили, что контейнеры стоят слишком близко друг к другу. Вскоре под воздействием грунтовых вод контейнеры выдавило на поверхность. Нарушение установки, которые описывали жители, подтвердил начальник ЖКХ в официальном ответе. Аналогичное происшествие в этот же день произошло и в Солигорске. Слухай, першы раз такое бачу, калі шчыра. Каб вот з зямлі вось гэтыя сметніцы, яны ж цяжкія. І выціскала, каб іх. Не, так, это сметніцы закапаныя ў зямлю, ёсць шмат дзе і па Еўропе, і па іншых краінах, як бы даволі цікавы метад, у прынцыпе, да, то бок, каб яно не тарчала з горкай. А як машыны вось гэтыя? Ну, яна прыязджае, пасля там адкрываецца нешта, і яна выцягвае? Высмоктвае? Не ведаю. Просто як яны нахіленыя, я падумаў спачатку, што гэта нейкі арт-аб'ект. Помнік сметніцы. Помнік чысціні. Помнік чысціні, да, там, дзе ўжо няма чысціні. Але аказваецца, што вот земля не прымае. Не прымае, да, можа выштурхнуць сметніцу наверх. Нам не патрэбна. Это не такія, неправільныя. Выйдзі і зайдзі па-нармальнаму. Мне падабаецца, як вы жыхары такі, ну тут неправильно вы усталявалі, тут крыцей, все эксперты па Але смерці. нешта адно да аднаго. Вот недавно у Віцебску, там, дзе быў рамонт, там, дзе перакладалі трубы,
падмыла фундамент пяціпавярховіка і праваліўся грунт і все такое. Тут сметніцы неправільна. Нешта там Нешта все ідзе, все валіцца. Да, і я так думаю, што Хоць бы. сачыце за сметніцамі. Яны будуць прычынай вялікіх падзеяў. Слухай, ну а чарговыя тэктанічныя змены адбываюцца не толькі са смеццем, але і з народным З базавымі нацыянальным, з базавым прадуктам, з хлебам. Такі хлеб толькі ў сметніцу, а сметніцы няма. Ну ладно, давайте паглядзім спярша, што ж здарылася з хлебам. Наша вандроўка працягваецца, сябры. Са Слуцка перамяшчаемся ў Новогрудок. Так. Ребята, Новогрудский хлебозавод. У меня к вам вопрос. Глядзі, пачалі запаковывать. Точнее, два вопроса. Первый. В детстве у моем. Что вы начали добавлять в этот хлеб, выкидывать, что он вот сутки пролежал, он мягкий? Нормально. Это раз. Да. Не вредно ли это нам? Второй вопрос. Почему хлеб стал сладкий, как батон? Его реально невозможно есть. Можете як тут салом ответить на этот есть вопрос, хлеб, господа? солодкий. Кто у вас там поменялся? Что случилось? Что здарылася? Хто вас там не памяняўся? Я вось так запытаюся, дарагія беларусы. Не, ну глядзі, па-першае, ніколі я не памятаю, каб это цагліны запаковывалі, да, кірпічы, вось хлеба. І, конечно, ты прыходзіш, бачыш адразу, што ты набываеш, можаш панюхаць. Вот, пахне хлебом, все, берешь. А тут атрымліваецца запаковываць. Каб больш было полиэтилену, атрымліваецца... Больш смецця. Да, больш мікраплястыку. Вось, это, конечно, не ў трендзе. Не ў трендзе. Вось, а інша справа, що, ну, калі я хочу салодкі хлеб, так я іду набываю батон, правильно? А калі я хочу хлеб, так я іду набываю хлеб. Да. А тут атрымліваецца... А тут атрымліваецца... І мне здаецца, што ў другім пытанні ёсць адказ на першае. Чаму ён захоўваецца? Цукар, гэта ж кансервант. Ну, вось, каб хлебушак захоўваўся, быў мягенькі, да, павялічыць тэрмін прыдатнасці. Вось, пачалі дадаваць цукар. Хаця, канешне, вот ты класна заўважаеш. Салодкі хлеб з салам. Салодкі хлеб з салам. Глядзі. Па ўсім свеце вядома, што ёсць амерыканскі так званы хлеб. Ён акурат такі мякенькі, захоўваецца доўга, салодкі. Тоставы, вядома. І, магчыма, спадар Коул, павераны Дональда Трампа, які калі прыязджаў у Беларусь, займаўся не толькі пытаннямі палітвязняў, а таксама культурным абменам хлеба, і амерыканскі хлеб, новогрудскі хлебзавод навязаў. Беларусам рэцэпт амерыканскага хлеба. Можа быць, гэта таксама... А ножкі Буша ў 90-е? Ну, ножкі Буш. Туды ж? Ну, я б не стаў капаць так глыбока, але з хлебам нешта здарылася, а гэта база. Новогрудскі завод хлебушак робіць цаглінамі ужо, я думаю, гадоў 40, а па старых традыцыйных тэхналогіях, а ў Бабруйск прыходзяць новыя тэхналогіі, і ад іх, калі шчыра, крышачку страмнавата. Давайте глядзець. Божечки. Монстры в Бабруйске. Выйшаў на прагулку. І? Бачите, што надпіс на гэтым робаце «Они уже здесь». А яны ўжо тут, сябры. Бачу днямі навіну пра тое, што ў Мінску, вяртаемся ў Мінск, на прыпынку вуліцы Дзенісаўская зайшла ў аўтобус аўчарка, і фотка была. Сама зайшла, села, проехала пару прыпынкаў. Ну, не ведаю. Новая сістэма бесконтактнымі платежамі. Да, могла, да, калі там ёсць чып. Вось, і выйшла. Далей, карацей, там, дзе ёй відавочна было трэба. Тут іншы пасажыр. Дарэчы, я думаю, што можа таксама скеміць, дзе яму заходзіць, дзе яму выходзіць, аўтаматычны, таму што, да, у яго там ёсць жа нейкі але пакуль бачыш на ланцужку трымаюць. Але мае рацыю
Але глядзіце, каб потым на ланцужку ён вас не трымаў. Да, хто яшчэ каго будзе трымаць на ланцужку праз пару гадоў. Так што я б сапраўды асцерагаўся такога. І што у нас сёння выпуск, мы усяго асцерагаемся, значыць, камераў, каршеринга, сметніца, пёс у Бабруйску. А давай што-небудзь прыгожае паглядзім. Прыгожае. А самае прыгожае у нас што? Вось зараз і пабачыце што. І, магчыма, не пагодзіцеся, але, магчыма, і пагодзіцеся. Давайте поглядим. Гомель официально признан самым красивым городом Беларуси. Гомель признали лучшим городом в стране для ведения бизнеса. Гомель на несколько дней стал литературной столицей. Гомель готовится ко дню города. Гомель стал лучшим областным городом Беларуси по санитарному состоянию и благоустройству. Кстати, он может посоревноваться и за звание самого зеленого. Гомель, сябры, прэтэндуе на нешта, як я пагляджу. Бачыце, якая рэклама? Самым і такім і сякім лепшым. Ну, ось я ж кажу, не ведаю, ці пагодзяцца з намі. У мяне вось ностальгія. Да? Бываў у Гомелі? Я кожнае лета ў дзяцінстве да бабулі, з дзядулем, у Беліцу. Сябры, хто з Беліцы, прывітанне вам усім. Пішыце ў каментары, як там ваша Беліца. А не Новабеліца, правильно? Ну, гэта Новабеліца, гэта турысты гавораць. Мы мясцовыя гаворым Беліца, конечно. Да. Ну, я, конечно, таксама бываў у Гомелі, прыгожа. Але мне здаецца, што Брэст і Гродна могуць паспрачацца. Так, а Менск? Але пра Брэст. А Менск, он же па-за душу. Он такі. Разумееш? Вось. А пра Брэст такое відэа не знялі, а пра Гомель знялі. Што, мне здаецца, сведчыць пра тое, што жыхары Гомеля, яны неяк з большым піетэтам ставяцца да свайго роднага горада. Ну-ка, брэсчане, гамельчане, не, гарадзенцы, чым адкажаце на віцебчане, магіляўчане, можа быць, таксама? Можа быць, таксама, таму што на гэтым абласныя цэнтры закончыліся. Пішыце, які ваш улюбёны горад у Беларусі, абавязкова пачытаем вашы каментары. А вось у гастрольным раскладзе Славы Камісаренка, скажу табе, іншыя гарады. Не Гомель, не Гродна, не Брэст. Але таксама, ну... Замежныя, так? Замежныя, да. Але ведаеш, гледачам, якія прыходзяць на ягоныя канцэрты, гэта не замінае любіць свае родныя мясціны. Малую радзіму, так сказаць. Малую. Але не такую же малую, вядома. Якая там 13-е месца ў Еўропе па плошчы з 50. Ну гэта так, ведаеш, там такі вось з хвостам. Карацей, Слава Камісаренка гастралюе па Злучаных Штатах, а ў іншых нейкіх гарадах ён расказвае, як ён гастралюе па Злучаных Штатах. І якраз такі гэтае відэа і прыцягнула нашу увагу. Да і ввогуле Камісаренку прыемна слухаць і глядзець. Ну, узгадаем трошки чик-чирика. Чик-чирик. Белорусов, кстати, в Америке вообще невероятное количество в самых необычных местах. У меня был тур по Америке, и я, получается, выступал, мы поставили какие-то нетипичные города, там Атланта и Тампа. И получается, что я выступаю в Атланте, или в Тампе, блин, я не помню. Блин, я, короче, не помню. Но прикол в том, что я просто что-то говорю Беларусь, и зал Слава такой, в холодильнике. Свяжитесь с нами, много белорусов, поаплодируйте белорусы. И почти весь зал. А там было человек под 700 просто, и человек 500 хлопает. Так наши люди. И я такой, блин, прикольно, как много белорусов. Я такой, ребята, из какого вы города? Просто кричите все свои города. Ну, я готовлюсь, говорю, все, вот кто из какого города, просто кричите. Раз, два, три. И зал такой, Гродно! Колония. Что происходит вообще? Почему вы не с картой поляка в Польше вообще все? Я такой, а как так произошло? А у нас там пару семей поехали, отзвонили, говорят, все нормально, подъезжайте. Я вам скажу, яны уже с карты поляка побыли у Польши, атрымалі грамадзянства и поехали у Атланту. Там, поехали. Ці ў Тампу. Но мы не ведаем, куды. Калі вы у Атланце або ў Тампе і вось пазнаеце сябе з гэтага аповеду, напішыце нам таксама ў каментарах. Ну да. Конечно, дзякуючы Славу Камісаренку мы даведваемся, то бок ён прыязджае ў такія месцы ўжо нетыповыя, не Нью-Йорк, не Лас-Вегас, не Сан-Франциско. Да, вось, і оказывается, там
як ты кажаш слушна калоніі беларусаў, прычым такія пабудаваныя па прынцыпу земляцтва. Адзін перацягнуў іншага, там все паглядзелі, што нармальна, і я думаю, колькі яшчэ? Ну ладно, Атланта і Тампа гэта вялікія гарады. Ну, вялікія. Там могуць быць сапраўды там, я думаю, могуць быць тысячы палякаў, тысячы там... Ну, палякаў паўсюль багата. Якіх-небудзь ірландцаў, армянаў, да? Вось, але тое, што там вот там, на 500 беларусаў згродна, гэта, конечно, уражвае з аднаго боку, ну, а з іншага боку прымушае задумацца над геаграфіяй, да? Колькі ж там уже гэтых беларусаў у Беларусі засталося? Хапае, слухайце, не перажывайце. Ну, ладно, не буду перажываць. Добра. А што ж адбываецца ў самой горадні? То бок пераносімся туды, а туды. Там адбываецца фэст нацыянальных культур. Ну, гэта штогадовы фэст. Штогадовы фэст. У гэтым годзе, дарэчы, адкрылі цікавы вельмі помнік. Там у Гродні на гербе алень святого Губерта. Это такі алень з крыжом паміж рогаў. І ёсць класная фотка, дзе стаяць такія 4 чыноўнікі перад вароты. Кожны з крыжом паміж рогаў. І алень такі побач з імі. Яны такія чык-чык-чык-чык. Маскотка такая. Быццам бы как бы адзін шэраг такім. Вось, ну ладно. Бог ім суддзя. Вось, а у парадзе нацыянальных культур прымаюць удзел розныя нацыянальныя культуры, як мы разумеем. І нашу ўвагу звярнула адна з іх. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Бачите, украінцы. Да, ідуць. Украінцы ідуць шчыльнымі радамі. І як бы і вайны няма, як бы ўсё добра. Вот як бы з Беларусі не ляцяць дроны і ракеты. Не ведаю, як да гэтага ставіцца. Цікава. З аднаго боку, ну, вайна ёсць, і, канешне, настрой у сувязі з гэтым не вельмі. Але бачыш, так у горадні... Але вот культуры... Ёсць, культура яднаюцца неяк. А хутка ўжо неўзабаве славянскі базар? Як там? Украінцы прыедуць, цікава? Ну, вот цікава, дарэчы. Давай правядзем расследаванне. Добра. Ці знойдуць якога-небудзь украінскага выканаўцу для славянскага базара? Ну, можа, якога ведаеш з Крыма. Слухай, ну там же ёсць всякие Таісій, Павалій, ведаеш. Ну да. Як это сказаць? Сертыфікаваныя калабаранты. Так. Ну што ж, і канчаткова пераносімся ўжо за мяжу. Як жа мы столькі ўжо паўгадзіны у эфіры, а Польшчу, мне здаецца, ніводнага разу не згадалі. Божачкі. Ну, а менавіта ў Польшчы-то не 500 беларусаў, а 500 не тысяч, да. А можа мільён? Ну, там, ну ты скажешь. Не, 600 тысяч у этом. Думаешь? Думаю, что. Ну, можа быць, неяк так, да? Вось, і мы весь час чуем, што гэтых беларусаў клічуць назад. Але клічуць нейкім такім чынам, да, што ехаць, калі шчыра не хочется. Вось дактарам недавно было сказано, так. Вы там, дактары, бедуеце, мы ведаем, да, можете вертацца, будете смецце прыбіраць і нешта там... Ну, выдатная замануха, выдатная. Ну, бачиш, это ж тому, што не хапае людзей, якія сметніцы маглі б чысціць, ну, да, і уже сметніцы амаль вымерлі на вуліцах беларускіх гарадоў. Што думаюць з гэтай нагоды самі дактары? Беларускія дактары ў Польшчы. Першая тэма, а другая тэма, гэта, канешне, тое, што угаворы гэтыя, да, яны могуць быць і больш такімі уплывовымі, да? Калі цябе угаворваюць уласныя бацькі. Супраціўляцца цяжка. Ну, і я думаю, што мы дастаткова уже так заинтрыгавалі. Ну, давайте поглядим эту историю. Я уже устала от сообщений наших родственников, чтобы мы вернулись в Беларусь. Я не могу больше это терпеть. Я устала, правда, потому что если вроде сначала все было спокойно, как только мы переехали, то потом родилась наша дочка, и
понятное дело, это внучка, и там пошло-поехало. Вы там никому не нужны, вы там никто. Нарративы вообще вот тебя на работе твои хвалили, коллеги, говорят, что ты вот прям вообще хороший врач-онколог, а вот там ты никто, ты там никому не нужна, вы там никому не нужны, вообще отдайте нам ребенка, внучку, а сами хотите живите. Конечно, это в шутку, но это меня очень сильно злит, такой момент, потому что, мне кажется, у наших родителей была возможность воспитывать своих детей. Поэтому своего ребенка воспитывать буду, конечно же, я. Даже если это сказано в шутку. Второй момент рассказываю. Если сейчас мне кто-то напишет, что я в Беларуси вообще-то зарабатывал по 10 тысяч зарабатываю и нормально себя чувствую, то я в Беларуси 10 тысяч не зарабатывала. И перспективы такой у меня точно не было. Если я работала бы дальше по своей отработке, по своей специальности, моя зарплата 1500, может быть, поднялась бы до 2200 максимум, понимаете? Зажрались. 2200 им мало. Мама мне взяла в рассрочку холодильник, а мама мужа стиральную машинку. И жила я в таком городке, не в Минску, где все есть, и все такие вот сравнивают Беларусь тупо с Минском. А вот в Беларуси тоже это есть. Давайте я всегда сравниваю свой, сейчас Задрыпинск, где я живу, 30 тысяч населения, и свой Задрыпинск, где я жила, 70 тысяч населения, город Речица. Кто из Речицы, пожалуйста, пишите, рассказывайте, чем вы там занимаетесь, потому что единственное, что я вижу в этом городе, это алкоголизм. Это я хочу сказать, это доктор-нарколог. Открыли магазин строительный билд, такой, блин, ажиотаж, там новости прям, бабки собрались в очередь, перевязали эти ленточки, очередной еропт, очередной грошек, все. Поляна и Нептун — это тупо бухаловки. Спиться и забыться. Пошла я в бассейн, там есть спорткомплекс. Вау, я жила на таком районе, что там рядом спорткомплекс. Пойду поплаваю. В раздевалке воняет говной. В бассейне я иду по дну, а там слизкое дно. Открываю глаза, думаю, боже, сейчас амеба какая-нибудь меня атакует и разъест мой мозг. Слизкое дно, ржавое, все. Вода зеленая. И я один раз там поплавала, но потом я не отделалась от чувства, что, возможно, я что-то переношу на себе. Все. Это все, чем можно там заняться. Я видела девчонку в ТикТоке, очень активно она снимает видео, она видеограф. Но, конечно, у нее очень прям активное путешествие из Речицы. Она это прям вообще меня поразило, но, понимаете, это единичные случаи. Это не обязательные случаи, это единицы. Если обычную работу мою брать, отпуск и все. А жить как? Жизнь идет. Жить только в отпуск. Жить как? А дальше работай, просто ходи. Захотели вы жить. Такие вот у меня настроения. Мне кажется, я уже краснею на видео от злости, когда вот это все записываю. Как будто бы это непонятно нашим родственникам, что все-таки немножечко здесь мы лучше живем, чем там. Да, как минимум, не все могут себе в Беларуси позволить, чтобы жена не работала, а муж работал один и содержал всех троих. Ребенка, себя, и машину, и квартиру оплачивал, и все такое. Короче, пишите, если ваши родственники тоже вас заталпливают с такими сообщениями. Пишите. А, почекайте, слухай, история ж город газовый там газу, нафты там, вот это вот все. Да, город, всё? Ну, и 70 тысяч, ён вялікі. Европу газ не перапраўляюць? Не ведаю. Можа, і не перапраўляюць. У Еўропу дакладна не перапраўляюць. А куды тады? Нікуды. Ну, нікуды, вось і бухаюць. І дэградацыя адбываецца. Але мне здаецца, што яна распавядае пра падзеі, якія пачаліся да таго, як перасталі перапраўляць у Еўропу газ. І як бы калі нават у 70-тысячнай Рэчыцы такая безнадёга. Нам, конечно, ніхто не паверыць зараз. Все скажуць, там у нас в Рэчыцы вот нормально. Але дзяўчына распавядае, што пайшла ў басейн, там страшна было. Страшна. І што, гэта выдумкі? Скажуць выдумкі, конечно, да? Выдумкі. Вось. А як же не выдумкі? Хто скажа? Бацькі гэтай дзяўчыны, для якіх-то галоўнае, што... не былі. Ну, можа, і былі, не ведаю, да? Галоўнае, што? Да яны на гэта вочы закрыюць, разумееш? Таму што для іх галоўнае, што? Каб вернулася... Все былі вот тут. Вот у кулачку. Да, сидите у Рэчицы. Сидите. Пофиг, что пахне говной. Говной пахне, 500 рублей зараблять, да. А зато при бачках. При бачках. Под контролем.
але ну вот гэта нашы рэаліі, гэта тыя канфлікты, якія спарадзіла сітуацыя, у якой шмат хто апынуўся. Але гэта чым далей, я табе скажу, тым больш жорстка. Звычайны таксама канфлікт бацькоў дзяцей, калі дзеці адрываюцца ад мамкінай цыцкі, ну прабач. Ну тут ужо, мне здаецца, у дзяўчыны свае дзеці. Ну слухай, але для сваёй мамы і для сваёй таты гіперапека нейкая. Яны заўсёды будуць дзецьмі. Гіперапека з палітычным кантэкстам і палітычным душком, разумееш, прыпраўленая шчодра беларускай прапагандай, якая там всім кампастуе мазгі. Сябры, не глядзіце беларускую прапаганду. На гэта ўсё. Глядзіце TikTok. Ну і апошняе наше сённяшняе відэа. І апошняя наша сённяшняя вандроўка. І гэта, сябры, будзе для вас сюрпрыз. Відэа таксама доўжыцца прыкладна больш, чым хвіліну, але мяне зачапіла чамусь толькі першыя 2 секунды, я далей ужо не глядзеў, што там, і рагатаў як дурны. Ну давай. Давайте паглядзім. Ці выключа гэтае відэа у вас? Такі ж самы рогат. Я в Лондоне. Я в Лондоне. Светлана Георгиевна, мы верим. Но, все добре. Ну, сапраўды в Лондоне, ну, не паспрачаешься. Ну, вот я так додали, гляди, Лондон, United Kingdom. Это може прийнято так? Это може мімас який-небудь, ці тренд? Не ведаю, тренд. Я в Лондоне. Я в Лондоне. Эй! У той час, калі большасць беларусаў ніколі ў Лондоне не была, і візу у UK зрабіць вельмі цяжка, вы ў Лондоне. Прыснілась неба Лондона. Едьце, рабіце там сваю справу, але не трэба вось так вось нахабна гэтым кічыцца. Давай скажам ад імя ўсіх беларусаў, якія не ў Лондоне. Мы не ў Лондоне. Не ў Лондоне, а мы не ў Лондоне. Сябры, гэта быў чарговы выпуск бла-бла-шоу TikTok. Алексей Сапрыкін. Павел Свердлоў. Праз нейкі час, летні, спякотны час, працягнем знаёміць вас з важнымі і цікавымі відосамі, якімі беларусы дзеляцца ў TikTok. Да пабачэння. Пакуль.